На Гродзеншчыне працягваецца збор летняй агародніны. Асноўная ўвага ў гаспадарках рэгіёна агуркам, моркве, бульбе, што растуць у адкрытым грунце. Ураджай, адзначаюць спецыялісты, сёлета нядрэнны. Гэта вітамінная прадукцыя пераважна рэалізуецца на ўнутраным рынку і складае паспяховую канкурэнцыю імпартным аналагам. Владзімір Лобан пабываў у адной з гаспадарак Гродзенскага раёна, дзе паспяхова культывіруецца ранняя агародніна. Па грошным полі павольна рухаецца трактар. У якасці прычэпа спецыяльная канструкцыя. Яна дазваляе работнікам збіраць агародніну ў гарызантальнай позе, зручна і якасна. Уборка идёт механізіраваным спосабам, вот платформа, на которой женщины убирают огурцы. Мы пользуемся ей уже не один год. Она дает нам большой плюс в том, что огурцы не травмируются, они не переворачиваются, растения. И, конечно, этот способ нам продуктивнее и производительнее. Збор гародніны ў Свіслачы вядзецца выключна ўласнымі сіламі. Да прыкладу, на ўчастку з агуркамі працуе брыгада 10 чалавек, і работы гэтым жанчынам хапае. Неплохой пока еще, чтоб не сглазить, конечно. Вот. А кто знает, как погодные условия будут, так я говорю, будет. Паралельна распачынаецца уборка бульбы. Як і агуркі, ў сховішчы гэта прадукцыя не трапіць. На закладку пойдзе позняя гародніна, а ранняя адразу на рэалізацыю. В данный момент мы ведем заготовку на торговые точки города Гродно картофеля, свеклы, моркови, капусты ранней. Поэтому я думаю, что виды на урожай пока неплохие. Наше хозяйство работает с торговыми точками города Гродно, поэтому по заявкам магазинов мы отправляем свою продукцию на специализированных автомашинах, развозим по магазинам. Вырошваць агародніну ў адкрытым грунце на Гродзеншчыне умеюць. СВК Свіслач гэтаму пацвярджэнне. Сёлетнім ураджаем вітаміннай прадукцыі тут задаволены. Як чакаецца на змену агурочнаму буму, хутка прыйдзе актыўны збор свежых таматаў.